Чаму пра Чарнобыль маўчалі гадамі і хто прымусіў уладу казаць праўду? Юрый Варонежцаў, беларускі фізік, які адным з першых пачаў вымяраць самастойна радыяцыю ў Гомелі 86-га. Улады маўчалі, бо праўда каштавала 32 гадавыя бюджэты краіны. Доўга цалкам замаўчваць інфармацыю было немагчыма, і штосьці ды прабівалася, але дзеянняў не было. Усё змянілася з першымі дэмакратычнымі выбарамі 89-га. Варонежцаў стаў адным з незалежных дэпутатаў. Ён шмат працаваў, разумеючы, як фізік, што адбылося ў Чарнобылі. Патрабаваў ад чыноўнікаў праўду і настайваў, каб з'явілася сістэмнае рашэнне праблемы. У 1990 годзе была створана камісія па разглядзе прычын аварыі ў Чарнобылі і ацэнцы дзеянняў уладаў. У выніку з'явілася праграма па ліквідацыі наступстваў аварыі, а таксама закон СССР аб сацыяльнай абароне грамадзян, якія пацярпелі ад чарнобыльскай катастрофы. Менавіта праца Юрыя і змагання за праўду пра Чарнобыль дапамаглі і змянілі лёсы тысячам пацярпелых, а некаторымі дасягненнямі беларусы карыстаюцца і сёння.